maybe focus me more about something. And then, I mean, why did you do it? I mean, what was your main motivation to have a wireless messaging? So our organization is something like people who are, we call it a little bit, background. So we call ourselves social geeks. So like we are geeks, intellectual guys who are technical and know a lot about this, but at the same time we take care about social stuff. And that's why it was one of the such social geeky projects as we considered for ourselves. So it was like, hey people, we never thought about how internet works, and we can think about it, and we can build, we can try to build our own network, and this network can be without censorship, because in our country, all the internet is controlled by the powers, by government, and of course, if I don't know, something, so people cannot control anything, and they even don't think about it. So we thought that it's extremely important to know, to put, power of the authorities more to civil society, and that was one of the main ideas that is running through all our activities. Этого экранчика доберемся, который синего. А ты на видео снимаешь? Привет. О, смотри, все, теперь нас все под контролем, да. Так, сюда шли, и тут уже почти. This will install VNC server software when type, ставить сервера. Короче, первый раз, когда мы зайдем, нам нужно будет законфигить это. Ой, боже. Но они подскажут нам, что делать нужно. Не спеши. Ага. Все. А не, смотри, клубничка. Ой. Няшка. Сейчас, подожди. А мышка? Так, мышку надо подключать. Сейчас. В онлайн режиме. Я засняла это. Онлайн режиме. Онлайн. Сейчас, смотри, еще мышка. Сейчас я консоль там запущу, и ты будешь вообще спать всю ночь не будешь. И напиши в консоли, мы это сделали. Ура! Так. Почему он пишет, что геометрия? Ты ж только единственное, что я не запишу, потому что клава. Fucking shit. Подожди, а что тут стоит? Слушайте, в любом случае клава. Клеопатра стоит, или мне кажется? Может, Какая виртуальную Клеопатра? клавиатуру поставить? А, нет, мне показалось. Можно, в принципе, что-то такое поставить, но это будет архитно, да? Ну, Не надо клаву. Ну да, клава. Не, ну лучше все-таки поставить. Да ладно, купим клаву. Это... А сейчас Просто, понимаете, тут проблема, этой камеры в том, что звук, я не смогу его получить. То есть я получу только видео. Поэтому я снимаю просто, чтобы... Миха, это не фотка, подожди, это пока просто видео. Ну, сними-ка. Привет. Расскажи, что такое меш-технология спочатку. Меш-технології. Меш-технології – гэта аб'яднанне, калі казаць пра сеткавыя меш-технологіі, гэта так званая аднарангавая сетка. Простымі словамі, гэта гарызантальнае сеціва, дзе кожны удзельнік гэтага сеціва мае аднолькавыя правы. Простымі словамі, калі, напрыклад, у сеціве удзельнічае 5 чалавек і 1 чалавек адмовіўся удзельнічаць, то удзельнічаюць астатнія 4. Магчыма прасцей распавесці на прыкладзе. Напрыклад, калі мы маем... Дарэчы, меш-игра есть, можно стандартная достать. сетка, да, есть меш-игра. Достать меш-игру, хочешь, я достану? Меш-технологія – гэта сувязі, штосьці з маркером. Гэта сувязі, калі шмат хто злучаны з шмат з кім. Гэта N да M злучэння. А вертыкальныя тэхналогіі, топологія, вертикальная топологія сеткі, звычайна, напрыклад, калі гэтая кропка разбурыцца, то сувязі паміж гэтымі ўжо не будзе. Таму што вертыкальнасць падразумявала сувязь усіх праз адну крыніцу. Такое.
Карацей, меш-сетка гэта магчы, гэта сувязь, напрыклад, калі разбураецца нават вось гэта сувязь разбураецца, у нас застаецца сувязь так. Они паміж сабой. Да, яны яшчэ паміж сабой звязаны. У гэтай жа сеткі ўсё, яны становяцца асобнымі і ніяк не взаимодействуюць. Вось гэты моц меш-сеткі, ну, напрыклад, калі взять, напрыклад, сотавыя, ну, соты, як будуюцца соты, да? Ось, ну, тэлефонны правайдер. Вось ёсць вежы, якія вылучаюць гэтыя сігналы. Ось. І ёсць шмат тэлефонаў, да, вось з тэлефончыкамі выходзім, пастаянна вось такое. І атрымліваецца, што на сваім узроўні вежы пабудаваны як меш. Ось, яны пабудаваны як меш. Ось. Але тэлефоны не могуць звязвацца адзін з адным наўпрост. Таму што ёсць вось вышкі. Ну, не таму, што ёсць вышкі, а таму што гэта вышка, калі гэта вышка адключыцца, хутчэй за ўсё тэлефон зможа праз гэту вышку. Калі гэта адключыцца, ну, магчыма, ён зможа праз гэту вышку. Але калі гэта адключыцца, ён уже не сможа нам проста камунікавацца. Ось. Ці, напрыклад, нават такая сітуацыя, калі вось гэта адна вышка і два тэлефончыка. Вось нават калі яны знаходзяцца ў 200 метраў адзін ад аднаго, калі прыбраць вось гэту вышку, гэтыя тэлефоны ўжо не змогуць камунікаваць. Вось і сэнс меш-сеткі так, каб тэлефоны гэтыя маглі камунікаваць, каб вось кожная адзінка тут магла камунікаваць паміж сабой. Вось гэта прынцып меш-сеткі. Меш значыць смешаны. Гэта значыць, што ну, все намешана. Незразумела, хто з кім, як... Боже, тут тлусты нейкі маркер. Незразумела, хто з кім, калі, як павінен злучацца. Вось гэта асноўная характарыстыка сеціва, гарызантальнасць, шматлікія ўзаемасувязі і тым самым устойлівасць. Адключаецца адзін вузел, працуюць іншыя вузлы. Адключаецца другі, працуюць тыя, што засталіся. І гэтак далей. Чым больш вузлоў у меш-сеткі, тым больш яна ўстойлівая. Што нельга сказаць пра вертыкальную арганізацыю сеткі, таму што чым больш вось тут кліентаў так званых, тым большая нагрузка на вось гэты, ну, на перадатчык. І калі, як толькі перадатчык адключаецца, усё перастае наогул функцыянаваць. Вось гэта не меш-сетка, гэта вертыкальная топалогія сеціва. Вось такой адказ. Человека, которому было бы интересно вот поснимать вот эти вот эксперименты с меш-сетками. Да, на самом деле, если тебе интересно в таком ключе поработать, у нас куча тем, которые... Вот, и получается... Можно... По крайней мере, меш-тема так точно, да, сейчас очень... Детский замок стоит. Антенки. Так, тут тогда будет вот эта антенна набор, да? Да, тут такая антенна. Хотя, может, и тут такая секторальная. Ну, давай это нарисуем, она будет больше подходить, да. И знаешь откуда? Вот отсюда они идут. То есть он вообще самый угловой, вот. Это, условно говоря, тут река, да, которую мы имеем в виду, что она есть. Можно будет нарисовать реку. Будет... Пунктиром. Пунктиром. Оттуда вот до сюда. Вот, это будет линия вот на этот рог. Вот она как раз будет вот возле этого дерева, не густых деревьев проходить, а вот здесь понижение. Я буду писать там типа минус x, где понижение. Вот здесь понижение, минус x. Похоже, что на минус плюс, ну ладно. Ну вот идет снижение рельефа, вот в эту сторону. Я вот сюда нарисуюсь, и вот сюда снижение. То есть это один из холмов, который нам нужно использовать. Вот здесь уже кардинально минус x идет. Пардон. Помните такой? Который... И когда, условно говоря, в этом месте много телефончиков концентрируется, значит, нам нужно продумать, чтобы здесь было хорошие сетевые мощности. Мы можем поставить, например, второй... Тут вот человечек одноцветный прикольно здесь. Мы тут можем поставить 2 роутера, и тогда будет здесь, в этой области будет гораздо мощнее. Отсюда, дальше, чем 80-50 метров не отведешь. А сделать вот несколько точек, они будут Ну, знаешь, какой вариант может быть? Такой очень... Ну, оно тут не дорисовано, тут еще... Подожди,
сфоткай. А то разгибается. Нормально видно? Сейчас еще. Все. Все, можете теперь камеру убирать. Ну вот, что мы нарисовали за сегодня. У нас есть проброс с Серебрянки в Лошадский парк. Вот это вот две... Блин, мне нужно, чтобы ты помог. Вот. Ага. Вот, короче, вот проброс. И здесь будет находиться эти палатка с основными устройствами, которые мы развернем. Вот красные — это секторальные роутеры, они будут покрывать область возле, значит, детской площадки, ну и пробивать почти до дороги. Вот здесь дорога. Ну это то же самое, на главный вход будет нацелен. TP-линки будут содержать 3G модемчики и быть точками доступа в интернет. Итак, у нас получается TP-линк с 3G и ADSL проброшенный через направленную антенну. Вот, ну, это мы тут обозначили, где могут концентрироваться люди. Вот здесь самая нагруженная территория будет, потому что здесь торговые точки, да, где люди, ну, торговля идет. Возможно, вот эти вот желтые роутеры, это роутеры на собственном питании, которые могут работать около 3-4 часов. Мы будем их тестировать как такие ситуационные небольшие сетки, покрывающие территорию возле себя. Вот здесь же территория будет покрываться достаточно большая, и вот здесь она будет расходиться далеко. Таким образом, вот весь центр будет покрыт сетью. Ну, это как вариант возможного. Ну, еще мы наклеили Ubiquiti Pico Station, такие уличные разнонаправленные антенны. Они немного покрывают, но для теста, возможно, мы отойдем либо в область к велопрокату ближе, либо к реке, вот здесь вот в деревьях. То есть эта фишка, она легко перемещаемая. Все. Ну да, это пока такой первый наброс. Что вот это такое? Это роутеры, у которых есть собственная энергия. Потому что тут мы можем, видишь, тут много роутеров. Тут раз роутер, 2, 3, 4, 5. Тут мы здесь можем много. Давай. Их направить. И на километр действуют. Да, они очень... Зачем они? Почему этих недостаточно? Потому что этот один не сможет дойти до этого сигнала, да, а эти могут. То есть люди с мобильниками, они Вот территориально слишком далеко будут. Такие А вот роутеры тут смогут рассчитаны понять. на мобильники, у которых есть функция... Я в общем, примерно так и представляла все. Вот, видишь, ты так все и представляла. А вот Синенькая. эти роутеры рассчитаны на компы. То есть скорее... это же еще третий вид. А это обычные направленные антенны, которые рубят там 10 Короче, километров. 4 вида всяких разных штук. Ну, пока будет 3, а 4 это такой факультативный. Будем, если захочется потестить, будем... Да, Вот то есть это. это вот Это тоже такой есть вид, называется Ubiquiti Pico 5 Station. Они от пассивного Ну, питания на Ethernet работают, на Ethernet проводах. Но может быть, у нас есть просто Ethernet кабель. Если мы отсюда его по траве пустим, то мы можем его довести до ближайшей дороги и где-нибудь возле дороги тоже расширить. Короче, это зависит от того, насколько широко мы будем фестивалить. Да. Розкажи, будь ласка, як народилася ідея створення меж-проєкту? Ну, гэта хутчэй такое доўгі... Ну, гэта разуменне таго, што людзі могуць арганізоўвацца, выкарыстоўваючы тэхналогіі наўпрост. У пэўным сэнсе тэхналогія з аднаго боку і нейтральна, і нейтральна. Але калі тэхналогія трапляе ў нейкія месцы, дзе яе канцэнтруюць, яна перадае шмат улады тым, хто валодае гэтай тэхналогіяй. Ну і задача, менавіта праблема, якая бачылася, гэта тое, што зараз валодае тэхналогіяй вельмі маленькая колькасць людзей, а ўсе астатнія з'яўляюцца толькі спажыўцамі. Вось і меж-праект, вось гэта будь меж, наша задумка будь меж, дарэчы, вось тут яшчэ налепка ёсць, гэта з дрэвам такім, заключаецца ў тым, каб стварыць магчымасць людзям ствараць сваю сетку. Гэта магчымасць ужо была у 2000-х, на пачатку 2000-х, калі людзі стваралі дамашнія сеткі яшчэ з дапамогай кабеляў, якія перакідвалі ці праз дах, ці ў падвале, ці ў пад'ездзе дзесьці вялі, але людзі змаглі аб'ядноўвацца ў памеры сотні тысяч людзей, цэлыя раёны аб'ядноўваліся. Гэты факт мне даказаў, што грамадства можа выкарыстоўваць тэхналогіі самастойна, але ў пэўны момант гэтаму перашкаджаюць. Хто перашкаджае? Тут доўгая гісторыя, але тое, што тэхналогіі людзі могуць выкарыстоўваць самастойна, гэта трэба было паказаць на практыцы. І меж-праект
один з прикладів, які ми робили. Потом попробуем через secondary, окей? Secondary, ну это... Ну. Продолжим. Это плохо. Ну что, смотрим, да? Вопрос. Получается, это чтобы более Есть модем, который называется МТС, и его тоже можно подключить, но мы его будем подключать, вот можешь достать тогда этот... Ну, чисто теоретически оно должно работать. Так что, МТС пошел, не? МТС пошел? Перезагрузку. OpenVRT с Lucy. Aurora, Корреспонденты. Ты что, перезагрузилась, да, эта штука? Да, все переименовалось. Теперь все по порядку. Мы будем раскидывать сервисы в этой сетке. Давай сейчас раскинем. Partly this activity was also very technical and you need to have some knowledge about this technique, but from the other side it was very about social, about that it's important for social stuff, and so we wanted to make people know and so on. So Иди, Максим, сядь за стол. Also, sometimes it was a challenge when we started this so serious. How is with all these DNSs or how to call this to make this redirections to make the URL easier, but not this IP address and then // So it was crazy because sometimes we did not know how to do this, and we understand that just common people, when this is difficult address, they would say, "Oh no, thank you, I don't want to go." So that was also, as I remember, a little changing of the connected. And you were working also on these posters, how to present the network, how to explain to people how to connect. I mean, how you were presenting the network.
to the So people in the we made on the event we made just a simple poster like, hey, here is a mesh network, connect it, you can chat, you can post photos, you can write minutes, and we post it, and we make something like posters so people see and they learn. Потому что появляется кто-то говорит, вот, супер проект, мне нужны деньги, и такое недоверие, там, а может он аферист там, или еще что-то. Там в некоторых местах есть вот такие штучки. Розкажи, калі ласка, часткова ты ўжо адказаў на гэта пытанне. Якая асноўная ідзея межсеткі ў Беларусі? У чым розніца з іншымі краінамі? Вось такімі як, напрыклад, Іспанія, Бразілія, Аргенціна, Германія. Ну, у нас, ну, першае пытанне я ўжо даў адказ, гэта самае самый важный момент, то, что показать технологии належыць грамадзянам і рэалізаваць пэўныя практычныя прыклады. Гэтыя практычныя прыклады мы рабілі падчас праекту «Будь Меш». Вось. Што наконт іншых краін? Насамрэч сітуацыя вельмі падобная, як у нашай краіне. Гэта спектр, які рэгулюецца і у які дапускаюцца толькі вялікія правайдеры ці так званая абарона. Допуск спектру у некаторых краінах больш вольны, і там краіны могуць, і там грамадзяне могуць больш актыўна выкарыстоўваць так званыя Wi-Fi частоты, гэта 2,4 і 5 ГГц, і разбудоўваць сабе нейкую інфраструктуру камунікацый. Напрыклад, у Германіі гэта магчыма рабіць, у Іспаніі гэта магчыма рабіць, у шэрагу іншых краінах таксама магчыма працаваць з канкрэтна гэтым спектрам, і людзі гэта выкарыстоўваюць, ствараючы свае сеткі, як Freifunk у Германіі, канкрэтна ў Берліне, вельмі добра развіта, ці сетка Гуйфі, якая развіта у Каталоніі, ці, напрыклад, як сетка Альтермундзі з Аргентыны. Вось людзі вырашылі самастойна выбудоўваць свае камунікацыі, набылі роутары, гэта вельмі нескладана зрабіць, і пачалі з гэтым працаваць. Вось, дарэчы, я хочу показаць, што ў нас яшчэ засталіся нашы IT-пажыткі. Вось, бачыце, называецца меш-цякі. Вось, мы можам нават паглядзець, што патрэбна, каб разгарнуць меш-сетку, таму што патрэбна вельмі не шмат. Насамрэч, вось, патрэбен роутер, так званая нода. Нода – гэта роутер, які злучае іншыя далёкія кропкі. Гэта антэна, не? Ну, гэта роутер, да, гэта такі роутер, які накіраваны роутер. Гэта не усе накіраваныя, гэта вузка накіраваны. Ну, адносна вузка, ён там градусаў 30 накіраваны, але гэта дае магчымасць перадаваць сігнал на большую дыстанцыю. Вось, і гэта так званы access point. Роутары, на якія, калі накруціць антэнку, можна выкарыстоўваць вось на такім узроўні. Вось гэта, мовна кажучы, access point, да яго далучаецца шмат кліентаў. Вось. А вось гэта так званая антэна. Вось тут антэна можа быць вось такое. Вось гэта далёкія антэны, задача якіх злучыцца з іншымі антэнамі. Вось, ну і умоўна кажучы, вось гэта усе гэтыя пажыткі, ну нейкія там адаптары, магчыма нейкія 3G мадэмы такія, ну карацей, розныя тыпы роутараў. Дастаткова, каб гэту сетку разгарнуць. І глядзіце, што гэта ўсё можа змясціцца ў адной скрыні. Разгарнуць сетку з 5 нод, з дыстанцыі некалькі кіламетраў паміж кожнай нодай,
Не трэба мець вельмі вялікія, рабіць вельмі вялікія інвестыцыі, трэба проста мець трохі ведаў і, ну, калі няма грошаў скапіць на нейкае жалеза. Дык вось, чым адрозніваецца ў нас сітуацыя? Тым, што ў Беларусі гэта, ладно, пасля паставлю, тым, што ў Беларусі гэта, мы маем вельмі багатае пакрыццё шырокапалосным доступам інтэрнэта. І гэты доступ забяспечваюць, як правіла, вялікія гульнёўцы, асноўным Белтэлекам і некаторыя аператары, мабільныя аператары, як Welcome, ці кабельныя тэлебачанні, як Космас ТВ. І яны вось гэту сферу захапілі, і так ці іначай там, ну, ёсць больш дробныя правайдеры, там, якія яшчэ выкарыстоўваюць ADSL тэхналогію, і вось гуляюць на гэтым глебе. З Wi-Fi спектром у нашай краіне не так проста, таму што выкарыстанне гэтага спектру на вуліцы зарэгулявана вельмі моцна і не так лёгка наогул. Ну, з пункту гледжання тэхнічнага і ведаў гэта проста зрабіць, але з пункту гледжання рэгуляцыі ўсё даволі, ну, ускладнілі так, што простым людзям гэта недаступна стала. Вось так. Вось наша сітуацыя ў гэтым палягае, што ў нас ёсць манапаліст, які прадастаўляе доступ да інтэрнэта, ну, у пэўным сэнсе, на пэўным узроўні якасці. І з другога боку атрымліваецца, што людзі выхоўваюцца як спажыўцы, і большасць людзей разглядае інтэрнэт як паслугу, якую можна атрымаць у кампаніі, чымсьці як механізм камунікацыі, якую трэба самастойна наладжваць, умоўна кажучы, ствараць інфраструктуру, падтрымліваць яе для таго, каб гэта камунікацыя была. Большасці прасцей проста аплаціць там 20 рублёў на месяц нейкай кампаніі вялікай і мець гэты доступ. Насамрэч, гэтак жа сітуацыя магла быць, калі і разгортваць уласныя сеткі на базе грамадскай уласнасці ці уласнасці супольнасці на інфраструктуру. Вось, але гэта той шлях, пакуль які мы толькі магчыма бярэм. Не получается? Ну, что-то интернет не ловит. А ты фотик взяла? Да. Wi-Fi. Может быть, роутер, что-то с ним случилось. Доступная сеть Wi-Fi. А нет, ну, FNet 2P, вот это, да? Ага. FNet, да, есть такой. 2P. Вот если ты сейчас на него соединишься, Он запорожен. BMesh 2015. BMesh? Да, через Е. BE Mesh тоже через Е. Через Е тоже. О, роман, смотри. Прикольно. Получение адреса подключено. Вот, а теперь знаешь, что набери 10 215. Это где? Фишник, браузер. 10. Привет, Рома. 10. 215. Так, 215. Точка 218. Так. 112. Так. Порт, ну, двоеточие 9001. 9000. Все? Да, все. Попробуй зайти. Заходит куда-нибудь? Куда-то заходит. Ну, на СРП зашел. Создать или создать открытый порт. Ты тоже как хочешь. С правой стороны его данные по IP, слева по порту. Вот как бы хотелось бы то же самое ему выводить, как бы, ну, немножко, конечно, подробно, это уже подробно, ну, просто немножко более детально некоторые моменты, потому что вот смотрите, слева вы видели, наверное, много раз, данные,
как бы, и немножко не позволяет точно увидеть статистику. Но опять-таки, это кейсы такие немножко адвансовые, хотелось бы их тоже знать, потому что 5% этих кейсов иногда очень сильно надоедают. Так, давайте посмотрим, какие программы обеспечения я начал рассматривать. Так, с многими вы даже не сталкивались, хотя стоит их посмотреть. Я как бы взял самые использованные старые, которые, допустим, любой сетевой администратор когда-то уже не использовал, и с каких надо... One of the examples of this network was when we tried to develop a network on the conference of, it is called Linux Vacation Eastern Europe. So a lot of geeks were there, but they didn't not like our idea of network. So as we are geeky, they are geeky, so sometimes geeky people are very difficult to, to find their common speech with them. So they were very suspicious about, oh, why are you going to make such networks? Who pay for you or something? A lot of Belarusians, they have such a mentality. When you're doing something actively, they think that you are paid a lot or something. So it's hard to believe that you really believe what you are doing, that you're volunteering. And so they, first of all, they broke in our network, but we recognized it as a success. And we also find some geeks who helped us. So we are like, it was in the wood, and we are making, also putting these antennas on the wood, try to make a signal as long as possible. But it was hard because there were a lot of trees, and it was, we tested these distances, how long we can go and, have this signal. So it was very crazy, but really cool. We have a lot of, wires, and try not to, broken it with the doors or something, because it's usually difficult. Как скотч жирно тратишь. Ничего, оно может отклеиться. Да. Можно вопрос? Да. Какая-то точка доступа, и к ней клиенты подключаются. Да, можешь посчитать все. То есть есть, смотри, сеть состоит из роутеров, правильно? И есть разные виды соединений. Может быть соединение как клиент, который только пользуется сервисами, то есть он слышит, но не говорит. Есть точка доступа, которая говорит, и клиенты ее слышат. Да? А есть еще один вид, mesh-сеть, ad-hoc сеть называется, когда каждая точка может и говорить, и слышать. Вот видишь, его айпишник, по сути, здесь прописывается. Вот здесь такой уже 169. И вот это надо. Вот это вот. А на самом деле, наверное, это генерится каким-то случайным образом. 169 это, в принципе, не настоящий айпишник. Вот его единственное, где прописано. Который сотка, это был получше. Окей, ладно, с этим разобрались. Сейчас наша задача... Так нет, вот смотри, вот допустим, вот я беру свой роутер, там вхожу в конфигуратор, да, указываю имя сети FNet, а канал указываю 11. Что мне еще нужно там сделать, чтобы мой роутер тоже стал частью сети? ЛСР там, да, есть? Ну да, там все стоит. Долинк, такой линк, да. Вы сейчас на него подключились. Сейчас я, например, захожу на наш ZSNO. У нас должен отправиться на... он отправляет на вторую. Поданность. Ну чего, сейчас пытаться. Что мы делали? Перегружали тогда, да? Перегружали. Сейчас. Так, объясните, в чем косяк сейчас произошел? Тут нужно грамотно их перегружать, чтобы они друг друга находили. То есть TP-Link он просто сейчас не увидел... Нет, он начинается. Уже. Уже начинается. Блиц. А эта штука будет, когда закончится блиц. А вот блиц отклонились. Этого не знает никто, поскольку они не модерируются. Я закладывал полчаса. По 5 минут? 6? 5. 6. А тормоза? 5. Лучше подумай на мостом. Сейчас. Панель управления просто какой-то готовый взял, да? Ну, в принципе, да, то есть он у нас стандартный. То есть там есть несколько вариантов с разной компоновкой, с разными экранами. Вот, поддержка в... А этот,
Это 750 грамм и стоит где-то 1300, по-моему. А московская это просто что контора московская импортирует? Или... Нет, они сами изготавливают. То есть пластик, скорее всего, импортный. Ну, нарезают на катушку. Нет, они выдавливают. Ну, в смысле, ну да, выдавливают вот эту нить. Да. Ну и грамм. Как бы нарезают, красят, они недавно запустили производство гибкого эквивалента. Бачиш? Друкується. І це все відбувається праз весь гэты эпишник. Московский пластик, он достаточно дорогой. Московский пластик. Московский. Ось. О, 8.8 тут. Что это у нас тут только не догрузилось? И какой дешевый? Я пока отключилась, потому что... Что, расповести, как сегодня отбылось у нас? Мы сегодня склали сетку с 2 узлов. Как это добро, мы видали сервисом некалькі, підлучили. Ось бачиш, хоч сетку бачили, як гонять. До речі, вельми шмат користальників самої сетки зайшло. А чому ти так далеко? Кольки зашло? Да ладно, все нормально, не ходим сюда, что ты тут. Ты вообще такой загорелый, возмужалый, да? Не слухайте вонючих хіпі, які кажуть вам, що треба мити голову попілом. Тепер я не тримаюся вже некілька днів. Просто ці розчешую, роби, що хочеш. Я не купаюся, мийся, я не тримаюся. Было прикольно. Так это ж классно, наоборот, типа, коли ты хочешь, как бы у тебя было... 100 тысяч по 200 платить. Ну, чтобы у тебя так было. Ось видите, що... Типа хоум-видео. Ну, Галя, если захочешь. И есть язык как раз представления графов, который называется DOT. Ну, наверное, знакомая вещь, скорее всего, вам, да? И вот он как раз на выходе выдает какие-то картинки графов, но вот тут как раз проблема в том, что он выдает картинки не всегда корректные, вот, к примеру, как слева, и мы должны их подправлять. Потому что он, ну это тоже язык, да, то есть мы просто описываем, либо мы описываем, либо автоматически программа описывает граф с помощью этого языка, и язык, естественно, заботится о связи между элементами, но не о их точном позиционировании. Вот это как раз есть принцип ограничивающих условий. То есть мы... Нихуя, я потом фильм сделаю, а ты будешь язык показывать. Ты не против, если попадешь туда? Структуру, например, что из точки А1 мы идем в точку Б1. И все. Ну и вот эту вот как бы совокупность ограничений задаем, и дальше отсылаем это на выполнение и получаем картинку. Вот, ну соответственно эту картинку хорошо бы редактировать дальше. Вот это как один из примеров. Ну вот, ну также маленькое замечание, что вот этот вот язык DOT тоже имеет хорошую интеграцию с латин, что неудивительно, потому что графы — это тема программирования, математики, соответственно, у него хорошая поддержка, хорошая интеграция, ну, можно, конечно,
Да. Сейчас. Мы хотели пробросить сеть на 200 метров вот с этой точки и до вот того дома с окошком. То есть роутер должен был стоять здесь на углу, и второй роутер принимать вот там вот окошечко. Белый дом с крышей металлической. Но, к сожалению, даже вот такой густоты деревьев хватило, чтобы сигнал не смог пройти. Расскажи, калі ласка, з якімі складанасцямі сутыкнуліся ўдзельнікі пры разгортванні сетак? Што ты памятаеш? Ну, асноўная складанасць наогул усіх валанцёрскіх праектаў тое, што людзі робяць гэта толькі па сканчэнні працы, сілаў звычайна не шмат, часу не шмат, час нестабільны, таму менеджмент у валанцёрскім праекце даволі складаны. Плюс, канешне, мы абапіраліся больш на нашу цікавасць і на жаданне эксперыментаваць, і гэта жаданне не заўсёды падтрымліваецца, ну, яно не такое вось пастаяннае, як нейкая пастаянная патрэба. Напрыклад, калі б мы выбудоўвалі гэту сетку ў фавелах Рыё-дэ-Жанейра ці Сан-Паулу, гэта было б больш карысна, таму што там, напрыклад, сувязі наогул ніякай не арганізавана. І людзі б чакалі, гэта было б такая дапамога рэальным мясцовым супольнасцям. У нас жа гэта быў хутчэй спроба вывучыць гэта, паспрабаваць, ці гэта запрацуе, і паглядзець, ці гэта патрэбна. Таму вось гэта складанасць падтрымліваць энергію даволі доўгую, яна праяўлялася. Вось першы менеджмент, другое падтрымка вось такой запалу, энергіі, энтузіазма. Ну і, магчыма, трэцяе, гэта ўсё ж такі рабіць, ну, фінансаваць такія выдаткі проста для эксперыменту. Гэта, ну, не тое, каб вельмі дорага, але калі гэта робіш працягла, яно канцэнтруецца, гэтыя выдаткі канцэнтруюцца, і ты ўжо прымаеш рашэнне, ці працягваць гэта, ці не працягваць, на якіх умовах працягваць, ну і гэтак далей. Таму нейкі такой доўгатэрміновай перспектывы фінансавы чыннік таксама граў ролю. Вось гэтыя тры фактары цяжкасці. Ну, больше, конечно, не было з кім кансультавацца, так вось глыбока кансультавацца. Былі магчымасці звязацца там з сябрамі з Аргентыны ці Злучаных Штатаў, але каб на месцы нешта разабраць, паспрабаваць, вось такога досведу, ну, такой магчымасці у нас не было, і гэта складалась пэўную такую цяжкасць. Ну, вось такое, гэта асноўна. Але, вядома, усе цяжкасці перадольваліся, магчыма, не так хутка. Вось, ну, некаторыя засталіся там, і стабільнасць працы сеткі, і абранне з пэўнага пратаколу, на якім працаваць. Вось такое. Ну, мы спрабавалі з адным пратаколам, а гісторыя паказала, што іншы пратакол. Гэта звычайна нармальная справа такая. Але гэта было, ну, не проста, так, не сходу адразу зразумееш, што вось гэты пратакол тое, што трэба выкарыстоўваць. Ну, ўсё, гэта асноўныя цяжкасці. Так, усе гэтыя цяжкасці вырашальныя, тут пытанне мэтаў, да? Як эксперымент, гэта, ну, нам усяго ідэальна хапіла, і мы атрымалі вельмі шмат таго, з чаго не мелі і веды, і знаёмства цікавыя, і перажылі пэўны досвед сумесна. Фаланстар, можна сказаць, тады гартаваўся праз меж тэхналогій.
можешь пониже, чтобы так провод. Сейчас мы будем делать приспособление для крепления роутера на высоте, ну, хотя бы 1,5-2 метра. С первого раза. Ну а что, больше темняшка. Ну что, сейчас роутер. Подай, пожалуйста, роутер. Все, хватит записывать слишком. Я думаю, здесь лучше его закрепить. Есть идея. Ну и да, перевязать посередине с одной стороны и посередине с другой стороны вокруг антенки. Да. Чтобы получился треугольник. Ну там автобус еще на дорогу, они сейчас грузятся, скажем так, люди заходят. Ну, в общем-то, без вариантов. Знаешь, как можно сделать вот принять? О, я понял. За антенну просто. Привяжем за антенну. Горемычный ты наш. Горемычный. И П8. П8. А П8 нормально. Это вот, я думаю, вот так вот как-нибудь, да? Как ты смотришь? Ну, давай вот так. Не проходите мимо. Я думаю, знаешь, даже как можно вот обкрутить. Вот. Через низ. Не, смотри, тут на самой антенне. Вот эту антенку так, а эти вот так. Чувствуешь? Просто главное, чтобы оно не рухнуло. Вот. Да, ну, смотри, а потом вот мы сделаем, как бы закрепим вот здесь, опустим потом вот здесь, да? Во, вот так я хотела предложить, как так. Мы еще усилим. Да. Мы не ограничимся просто мучением. Ой, дай бог ему здоровья. Обжил долго, я сел, да. Сейчас я на бантик еще завяжу, чтобы вообще не что было. У меня хай коннектится после всякого этого. Все. Привязал. Конечно, веточка не самая удобная. А нормальная веточка. Вот так вот. Слушай, этот черный пакет от чего? От моих вещей. You had also local services. The fact the local services were important in your concept. Yes. So we used Raspberry Pis, and we put usually we try to put Etherpad. We tried to put some chart, some maybe I don't remember exactly, but something to post photos maybe, and that was maybe the main application first of all. So, and we encourage people, for example, who were on the conference to go to these charts to communicate, or to go to this Etherpad and to try to what they find interesting in this lecture or something. So to make a big part together or something.
ну что, ну сейчас Access Point, но иногда это надо бывает. То есть перед маршрутом все надо. Вот эти два устройства, не знаю, вы работали с Raspberry Pi. Ну я знаю, что такое. Вот. В общем, это на самом деле эти маленькие устройства, тут 4-ядерные процессоры стоят, и они у нас используются как серверы. То есть в этой сети вот из двух нод, ну, там же вот на этой банке, потому что мы распределили решение. Здесь у нас Ethertest, который я покажу, и MediaGrid. То есть мы разделили нагрузку. Ну, мало ли что начнет много людей переть, если что-то пойдет, то одно. У нас есть еще третье резервное, но мы его пока не подключали, потому что сеть не перегружена, назовем это так. Вот. Значит так, это я рассказал. На той стороне тоже такая же конфигурация, только серверов нет. Там тоже стоит switch, который перебрасывает на Access Point. И вот эти вот TP-линки, они 3WDR4300 модели, ну, в Беларуси очень распространены, покупаются свободно, без проблем, бросают вот на той палатке, которая, видите, да, я даже не ожидал, что туда добросят, и можно там сидеть. Ну, вот этот вот ноут вообще отлично работает, там, ну, мой послабее. Готов увеличить сейчас с этим. То есть достаточно большая территория с учетом небольших помех. То есть мы видим тут пару деревьев, да, какие-то. Ну, а там на этот лагерь вообще бросать даже со сцены, вот где мы стояли, там сцены слушали, там вот этот вот ротор, который на банке, там висит, он пробивает. Вот это, в общем-то, вся сеть. Если ее так нарисовать вот на этой карте, она, получается, состоит из Access Point. Вот, то есть вот здесь у нас Access Point, сейчас мы его назовем к семерке прикручен 9, а здесь прикручен 2. Вот. И вот этот Access Point, когда вы подключаетесь, или кто-то сейчас из вас подключается, непосредственно уже используете возможности сети. К этой ноде через, ну, такой switch нарисуем, да, switch, подключены у нас две маленькие, так называемые, то есть Raspberry Pi, да, Raspberry Pi. Очень мощные штуки, кстати, легко управляемые, куча софта. То линуксоид, то Linux пользуется, с ними очень классно. Можно как минимум медиафотку сделать, это очень красота технологии с которой мы работаем. У нас стоят Розкажи, які ти бачиш перспективи для як можуть розвиватися межсетки в Білорусі в будущем, наскільки це можливо, наскільки актуально, наскільки люди самі поймуть, що це важливо? Ну, про перспективи розбиття цікаво. Перспективи завжди є, коли, власне, ти її бачиш. Я бачу перспективу. Ну, перш за все, это так званая хвостовая частка подключения. То есть, что в любой краине існує така ситуація, де провайдери не добираються і не покриваються інтернетом. І я думаю, що ось у сільській місцевості, в певному сенсі, межсетки можуть мати поспіх. Ну, по-перше, тому що там легше розмістити інфраструктуру, там не треба дозволи на дахи щось монтувати. Ну, відомо, там потрібно, як було ожидання місцевих людей, ось і коштовність, да, коштовність комунікації, підтримання комунікації. Я думаю, в певному сенсі, зараз при оттоку айтишників з города на село, так сказати, ось ця потреба буде зростати і вірогодності будуть повеличуватися. Це те, що ось по перспективі. Село в основному, ну, можливо, так само городська частка, але, звісно, це худший, Магчыма, гарадская частка, але гэта хутчэй, канешне, эксперыментатары, розныя радыёаматары, эксперыментатары, і другі варыянт гэта стварэнне такой альтэрнатыўнай незалежнай камунікацыі, калі, напрыклад, узнікне там частае цэнзураванне сеціва, ці даступнасць сеціва будзе ўвесь час, ну, пагаршацца і гэтак далей. Вось тады будзе сэнс ствараць гэты сігнал. Ну, вядома, тут, канешне, шмат пытанняў і выклікаў, ці варта межсетку менавіта стацыянарна рабіць, ці магчыма тэхналогія мабільнай межсеткі.
ось што можа забяспечыць гэту тэхналогію. Таму пра гарады, канешне, складана сказаць з перспектывы. Што наконт людзей і іх сазравання, ці будзе патрэбна ім, ці яны самі зразумеюць, самі не зразумеюць. І таму мы, як тыя, хто вось у фаланстары, апантаны, гікі, эксперыментатары, будзем так ці іначай шукаць магчымасці. Зараз мы проста чакаем, як чакаем, мы вось так назіраем. Калі мы убачым тое месца, дзе гэта можна зрабіць, мы разгарнем адразу ўсё там і пачнем эксперыментаваць, шукаць, як тэхналогія можа спрацаваць пры вельмі канкрэтнай патрэбе. Але пакуль так гэта не за адзін ход намацваецца, гэтая патрэба. І вядома, магчыма, калі-небудзь мы самі для сябе разгарнем яе, ці на нейкіх мерапрыемствах, фэстах таксама ёсць патэнцыял разгортваць такія сеткі. Вядома, фэсты гэта ўсё больш эксперыментальнае, патрэбна мясцовасць, патрэбна, каб сазрэла неабходнасць у мясцовых супольнасцей на сяле, не ў вялікіх гарадах, сяло ці малыя гарады. Вось там, бо там недахоп інтэрнэту ёсць, бачна, калі едзеш у цягніках, бачна, калі на лецішчы знаходзішся. Вось такія кам'юніці, чым больш яны будуць больш развівацца, тым больш там будзе патрэбна. І там, вядома, пытанне, хто туды прыйдзе. Ці камерцыйная ініцыятыва, што таксама не кепска, ці грамадская некамерцыйная ініцыятыва, што лепш, таму што тады грамадства пачне разумець, што гэта можна рабіць з аднаго боку, а з другога боку дзяржава і камерцыйны сектар будзе разумець, што людзі самі могуць гэта рабіць. І з імі трэба размаўляць, а не выкарыстоўваць іх як спажыўцоў паслугаў. Вось тут, умоўна кажучы, мы тут будзем... Мы бачым перспектыву менавіта як захаванне сеткавай суб'ектнасці грамадзян, і для гэтага трэба пастаянна трымаць гэты сцяг падняты, меж-сцяг. В першай дэкадзе кастрычніка 2015 года удзельнікі мэш-клубу пабывалі на злёце актывістаў, якія развіваюць камунікацыю супольнасцяў па ўсім свеце. Бразілія, пальмы, горы, бананы і яркае сонца былі атрыбутамі плённай супрацы. Рыа-дэ-Жанейра – горад, які ўражвае не толькі сваім кліматам і велічынёю, але і актыўнымі людзьмі, якія робяць эксперыменты з межсеткамі ў горных мястэчках і фавелах, змагаюцца за свабоду спектру, ствараюць радыё і тэлестанцыі. Фаланстэраўцы пазнаёміліся з прыкладам пабудовы сеткі ў гарах. У невялічкай вёсцы Фумаса актывісты і мясцовыя жыхары разгарнулі межсетку на некалькі вузлоў з лакальнымі сервісамі, вікі, дзе збіраюцца фотаздымкі ды інфармацыя, і выхадам у інтэрнэт. Да гэтай сеткі мясцовы хлопец Бруну з Рыа далучыў сваю фазенду ў гарах праз антэну, якая месціцца на дрэве на вяршыні ўзгорку за 2 кіламетры ад Фумаса. Ад горнай фазенды да антэны пракладзены дрот 300 метраў праз балота, ручай і зараснікі. Бруно з мачэтэ прыкладаў нам дарогу і шчыра раю не браць з яго прыкладу, не рабіць такога экстрэмальнага далучэння межвузла. Ён аматар свабодных тэхналогій камунікацыі, ды разам з сябрамі з Сан-Паулу метадычна навярняе на мэшверу мясцовыя супольнасці. Гі з Аргентыны і ягоная сяброўка Іса з Аўстрыі лазяць межсеткі ў фавелах Буэнас-Айрэсу і ў мястэчках у межах суполкі Альтер-Мунді. Тэмпераментныя і цёплыя людзі, яны бесперапынна выпраменьвалі пазітыў. Халерычны аргентынец, як распрацоўнік праграмнага забеспячэння для ад-хок сетак LibreMesh, паказаў, што праграмісты не абавязкова флегматыкі, і дарыў свае шчырыя абдуманкі ўсім. Рамантыкі Кіна і Дэйв з мексіканскага горада Оахака з арганізацыі Ризаматика падзяліліся досведам разгортвання меш і GSM-сетак у супольнасцях невялічкіх горных вёсак. Жыхары адной вёскі могуць пабачыць другую на схіле насупраць, але дабрацца адзін да аднога на машыне 7 гадзін езды. Тут не толькі праца з тэхнічным бокам, але і супольнасцю, якую хлопцы вучаць працаваць з тэхналогіямі, берагчы іх і падтрымліваць. Таня і Льюіс з Нікарагуа развіваюць камунікацыю ў сваім кааператыве і вядуць мясцовую радыётрансляцыю. Працуюць з тэмамі абароны жанчын і дзяцей ад гвалту. Прыклады працы з сеткамі прывезлі Райан і Энді з Open Technology Institute, Вашынгтон, США. Яны працуюць з праграмным забеспячэннем Commotion, якое мы выкарыстоўвалі ў мэш-клубе, дапамагаюць суполкам у тэхнічных і сацыяльных момантах.
Сустрэча такіх розных і па-свойму падобных людзей натхняе і на супрацу, і на камунікацыю, і на працяг эксперыментаў. І ў кожным рэгіёне ёсць свае нагоды ствараць гарызантальныя камунікацыі. Шмат з якіх праблемаў і спосабы іх вырашэння падобныя, нягледзячы на тысячы кіламетраў адлегласці паміж нашымі краінамі. Таму будзьце мэш і трымайце руку на пульсе тэхналогіяў. Okay, so a positive message for the future to close. So I believe that for me it was like a dream that we can something like make a dark internet on Belarus and cover Belarus or something, and I understand. Guerrilla network. What? Guerrilla network. Okay, guerrilla, yes. Guerrilla. Yes, guerrilla, yes. So yes. Yes. So yes, sorry if I talk too much. No, I try perfect. to be concentrated. Perfect. Yes, few phrases. I will do my best. I will see how I can. Yes. So of course, I know that it's usually. Can very you send me difficult photos to if I cover. ask you? Yes. I mean, I will be very much interested in your posters. Yes, we had we put it. We had posters, stickers, whatever, posters, photos of these maps of measurement maps. And, Okay, I will okay, contact you. Okay. I have your Yes. mail.